Вось такая лялька-скрутка, лялька-немаўлятка, которая грэе калыску у чаканні дзіцяці. Такіх лялек рабілі, калі чакалі малых, для таго, каб пригатавацца, каб маладая маці навучылася загортваць дзіцятка ў пялюшкі і каб, калі злыя вочы паглядзелі ў бок калыскі, то патрапілі не на малога, а на ляльку. Лялька аберагала дзіцятка і дазваляла яму прыйсці ў дом, дзе яго чакаюць і рыхтуюцца да яго ці яе прыходу. Лялькі-скруткі, лялькі сітуацыйныя. З аднаго боку гэта цяжка, бо мы не бачым, не маем гістарычных лялек сапраўдных, а з іншага боку гэта вельмі карысна і зразумела, бо лялька робіцца з таго, што ёсць пад рукой у той момант, калі гэта патрабуецца. У мяне пыталі, ці ёсць адмысловыя лялькі, которые робяць для немаўлят, ці калі чакаюць немаўлят. І такія лялькі, конечно, у нас ёсць. Гэта самая першая, самая лёгкая, класічная лялька-скрутка, лялька-немаўля, которая робяць, калі чакаюць дзіця, каб лялька грэла калыску. Як рабіць такую ляльку? А вельмі проста. Бяром ручнічкі, которые ёсць у нас у хаце, і робім скрутку. Скрутка самая-самая простая, самая-самая класічная. Вось яны, нашы ручнічкі, скручваюцца вельмі добра. Один ручнічок малавата, хочацца, каб было большая дзесятка. Та возьмем яшчэ ручнічок і яшчэ скруцім. Хай яно у нас такое будзе вялікенькае, здаровенькае адразу нараджаецца. Вось яна скрутачка. Хочацца яшчэ трошкі, а у нас яшчэ ёсць ручнічкі. То давайте і гэтым яшчэ закруцім зверху. Вось такое атрымалася у нас скрутачка класічная. У прынцыпе, ужо падобная да немаўляці. А далей возьмем вялікую хустку, ці, можа, посцілку, у што мы будзем закручваць немаўлятка. Складзём яе адмыслова, пакладзём на яе тое, што ў нас скручана, і навучым будучую маму закручваць дзіця ў пялюшкі. Ах, вот так вот головку, каб не дула. А вось тут вось пакажам ёй, што трэба вось так загарнуць, а потым таким чынам ото. А вось тут мы можам отак зрабіць. І вось так, і вось так. А вот тутачкі падаткнём. І вось у нас атрымалася вось такое немаўлятка. І гэтая немаўлятка у чаканні дзіцяці будзе грэць для яго ці для яе калыску. А яшчэ вось такая лялька – гэта абярэг ад злых вачэй. Казалі, што калі спачатку ў калыску пакласці вось такое лялечнае, цацачнае немаўля, то калі нехта злы прыйдзе ў хату і кіне позірк у бок калыскі, то лялька яго сустрэне раней, чым дзіцятка, і аберажэ такім чынам малое. Вось такая беларуская лялька-скрутка.